Хочуць людзі праз сваю цемнату паказацца не тым, чым яны ёсць, і зусім калечаць сваю родную мову. Дык што ж ты з імі зробіш? Без дурняў, кажуць, свет не можа абысціся. Але жаль, вялікі жаль я маю да тых, што як тыя курчаты, вылупіўшыся пад саламянай страхой за апошнія бацькоўскія крывавыя грошы, прыждалі надзець модныя куртатыя з бліскучымі гузікамі курткі. Ды і цяпер чураюцца сваёй роднай мовы. Але калі ўжо дагэтуль мова беларуская захавалася і жыве, то і жыць будзе. А мова – гэта душа нацыянальная народа. Калі ёсць такая душа, то ёсць і гаспадар яе. Гэта сам народ. А як не гіне народ з нацыянальнай душой, так не загіне беларускі народ. Ядвігін Ша, Антон Лявіцкі. З лістоў з дарогі, 1910 год.